Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Здароўе народа і дэмаграфічная бяспека. Па выніках 2025 года ў Гомельскай вобласці павысілася даступнасць медыцынскіх паслуг. Кадравы рэзерв. Вынікі работы клуба маладыя прамыслоўцы Гомельшчыны падвялі ў рэгіёне. З рэкорднай дынамікай кампанія «Беларуснафта» адзначае 60-годдзе. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Дзяржаўных узнагарод удастойны 32 прадстаўнікі розных сфер дзейнасці. У іх ліку жыхары Гомельшчыны. Адпаведны указ напярэдадні падпісаў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. Медаля за працоўныя заслугі удастойны дырэктар Гомельскага хімічнага завода Дмітрый Чарнякоў. Званне «Заслужаны дзеяч навукі Рэспублікі Беларусь» прысвоена прафесару кафедры оптыкі ГДУ імя Францыска Скарыны Анатолю Сердюкову. Званне «Заслужаны работнік адукацыі Рэспублікі Беларусь» прафесару кафедры біялогіі ГДУ імя Францыска Скарыны Рыгору Ганчарэнку. Акрамя таго, звання «Заслужаны майстар спорту» удастойны спартсмены-інструктары нацыянальных каманд Беларусі па боксе і цяжкай атлетыцы Рэспубліканскага цэнтра алімпійскай падрыхтоўкі «Стайкі» Юлія Апанасовіч і Яўген Ціханцоў. Нацыянальная дэмаграфічная бяспека – прыярытэт, вызначаны праграмай сацыяльна-эканамічнага развіцця на бліжэйшую пяцігодку. За гэты тэрмін у краіне плануецца павялічыць колькасць народжаных на 1000 чалавек, знізіць смяротнасць, а таксама прадоўжыць працягласць жыцця. Пра рэалізацыю праграмы на Гомельшчыне сёння ішла размова на пасяджэнні Гомельскага аблвыканкама. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Пачатак новага жыцця, з'яўленне на свет дзіцяці, звычайная з'ява і разам з тым унікальны цуд. У Гомельскай гарадской клінічнай бальніцы нумар 2 за 2025 год нарадзілася амаль 1500 дзяцей. Тут у аддзяленні для нованароджаных маладым маці аказваюць любую магчымую падтрымку. Урачы дзяжураць кругласутачна, звярнуцца да іх можна з любым пытаннем. Спецыялісты адзначаюць, будучыя маці сталі больш адказна ставіцца да планавання дзіцяці. Бацькі ўсё часцей выбіраюць прысутнічаць падчас з'яўлення немаўля на свет. Летась у больнице приняли амаль 300 партнерских родов. Сегодняшняя молодежь, будущие мамы и папы, они очень осознанно подходят к материнству, к отцовству. Приходят на роды уже очень подготовленные. Даже нет такого, как было раньше, когда как-то папы этого очень сильно боялись. Теперь они очень вовлечены, очень помогают своим молодым мамочкам. Это очень радует. И сегодня у нас родилось прекрасных 4 девочки. Сегодня в честь, наверное, года женщины, как сказал наш президент, 4 девушки сегодня у нас появились в нашем роддоме. Адна з пазітыўных дэмаграфічных тэндэнцый у 2025 годзе на 1,5% знізіўся паказчык агульнай смяротнасці. Сваю ролю адыграла дыспансерызацыя насельніцтва. Ахоп самай пажылой катэгорыі больш за 90%. Ахова здароўя становіцца ўсё больш даступнай і тэхналагічнай. Установы будуюць лячэбныя карпусы, набываюць новае абсталяванне. Пашырылася і сетка перасоўных фельчарска-акушэрскіх пунктаў. Толькі летась плюс 13. Таксама адкрыты 3 новыя кабінеты МРТ. У сярэдзіне года практычна ўсе подобные исследования будут проводить у круглосуточном режиме. Сегодняшний день в Гомельской области функционирует 8 аппаратов МРТ и 25 рентгеновских компьютерных томографов. По рентгеновским компьютерным томографам, или как в простонародье называется КТ, проблемных вопросов в области нету. Срок ожидания по ним составляет порядка 10-15 дней. По ряду административных территорий КТ делается фактически на следующий день. В этом году мы еще введем один аппарат КТ буквально в первом квартале. Это в 4-й больнице города Гомеля, Костюковки. По аппаратам МРТ, с учетом введенных в эксплуатацию в декабре прошлого года в Жлобине и в Речице, очередность снижена до 40 дней. Срок ожидания 40 дней. Но задача у нас стоит снизить очередность до 30 дней для плановых исследований. Гомельская гарадская клінічная бальніца нумар 4 аказвае медыцынскую дапамогу як жыхарам Касцюкоўкі, так і іншых раёнаў Гомеля. А па хірургічным і тэрапеўтычным профілі сюды паступаюць пацыенты з усёй вобласці. Вясной гэтага года тут з'явіцца новы камп'ютарны томограф. Дарэчы, ужо 25 у рэгіёне. Появится весной текущего года новый вид исследования с помощью компьютерного томографа, который у нас уже установлен. В настоящее время у нас
идут документальное сопровождение к разрешению работ с компьютерным томографом. Ну и, конечно же, внедрение этого нового метода, конечно, позволит изучать более пристально и детально и диагностировать такие заболевания, как сердечно-сосудистая система, дыхательная система, онкологические, ну и по различным другим направлениям. На пасяджэнні аблвыканкама кіраўнік рэгіёна Іван Крупко адзначыў, здароўе пачынаецца не ў клініках. У вобласці ў мінулым годзе актыўна будаваліся і ўводзіліся новыя аб'екты спартыўнай інфраструктуры. Абнаўляліся дваровыя пляцоўкі, безумоўна гэтую практыку прадоўжаць. Ганна Кустачова, Александр Чарнышевич, тэлерадыёкампанія «Гомель». Задача до 2030 года выйсці на 2 мільёны 300 тысяч тонн. Беларускія нафтавікі сёння святкуюць юбілей. За 6 дзесяцігоддзяў на гомельскай зямлі здабыта звыш 148 мільёнаў тонн нафты. Гэта вынік працы тысяч прафесіяналаў. Залаты скарб прадпрыемства, дынастыі супрацоўнікаў. З адной з іх дзень правялі і нашы карэспандэнты. Тацяна Пеменёнкова працягне. Стояли они у истоков. Еще база наша находилась, не управление было, там понажная контора на головных. Находилась, там коллектива было в районе 200 человек у нас. А сейчас у нас только в цеху, в нашем первом, почти 200 человек. Душевные ўспаміны з дзяцінства і расказы бацькі 60-годдзя Беларусь нафты не проста веха ў гісторыі кампаніі, а асабістае падарожжа сям'і Жукавых. На пажоўклых фотаздымках музея тампанажнага ўпраўлення бацька і дзед сённяшніх нафтавікоў. Пачынаючы з 1972 года ён стаў першапраходцам у гэтай галіне. Я первый раз на цементаж попал в 6 лет, меня отец повез на агрегате. Было и вот в памяти оно осталось как-то. Пётр Жукаў – старэйшае звяно нафтавай дынастыі. 37 гадоў без адрыву ад вытворчасці, матарыст тампанажнага ўпраўлення. Ён стаў сведкам эпахальных зменаў. Сучасныя тэхналогіі паскорылі працэс заліўкі скважын у разы, дазволіўшы рабіць тое, што яшчэ гадоў 15 таму здавалася немагчымым. Техника новая по сравнению, как я пришел, что было. Начнем от дорог, скажем так, от состояния подъездных буровых. И до техники то много изменилось, ну, в лучшую сторону. Как бы проще стало в том плане, что сейчас идет такая техника, если раньше на заливку, к примеру, нужно было вот таких вот 5, 6, 12 агрегатов, теперь достаточно 3-4. Ну и как бы объемы быстрее происходят, больше заливок делаем. У вялізным механізме здабычы, дзе кожны вінцік павінен быць на сваім месцы, ёсць тыя, хто бачыць усю карціну цалкам. Брат Пятра менавіта такі чалавек. 27 гадоў працы ва ўпраўленні, з іх 14 пазнае тонкасці аперацыі гідраразрыва пласта. Ён памятае, як у 2009 годзе служба складалася ўсяго з 20 чалавек. Сёння гэта амаль 200 прафесіяналаў. Такая трансфармацыя не просто поширение штата, але и новые перспективы. Это более 100 единиц техники, это возможность выполнения 2 огромных операций на 2 разных скважинах одновременно. То есть вот буквально за 10 с небольшим лет данное направление развилось очень стремительно. Ну и продолжает развиваться, так как осваиваем новые технологии, новые подходы, занимаемся трудноизвлекаемыми запасами. 5 гадоў таму ў тампанажным управленні з'явіўся яшчэ адзін Жукаў. Сын Пятра Яўген у мінулым годзе атрымаў вышэйшую адукацыю, што адкрыла новыя перспектывы. Малады чалавек сёння працуе матарыстам цэментіровачнага агрэгата на станцыі кантролю і ўпраўлення цэментіравання. Прафесія адказная і патрабуе павышанай увагі, але малады чалавек завярае, гэта не палохае, а наадварот падштурхоўвае наперад. Первое время после трудоустройства было некое внутреннее переживание. Это как-никак работа на большой технике, которая сама по себе представляет угрозу. Также работа с высокими давлениями и опасными средами, которые могут как и навредить человеку, так и привести к летальному исходу. Поэтому на работе приходится быть очень внимательным, сконцентрированным и осторожным, чтобы не допускать ошибок, которые могут быть непростительны.
ад самых вытокаў яшчэ ў савецкія часы беларускія нафтавікі былі сімвалам укаранення перадавых тэхналогій. Прычына гэтага – сама зямля Беларусі. Апускаючыся ў яе нетры, спецыялісты сутыкаюцца з прыродай у яе самай складанай форме. Каласальныя глыбіні, высокія трэшчынаватасці, карбанатныя пароды, дзе залягае вуглевадародная сыравіна. Гэтыя унікальныя, часцяком экстрэмальныя горна-геалагічныя умовы і сталі тым падмуркам, на якім Беларусь нафта адточвала сваё майстэрства. Бурэнне сёння гэта комплекс рашэнняў, ад вертыкальных ствалоў нафтавікі пераходзяць да гарызантальных траекторый, якія заканчваюцца шматаб'ёмнымі гідраўлічнымі разрывамі пласта. Менавіта такія тэхналогіі дазваляюць асвойваць нават самыя складаныя цяжказдабывальныя запасы нафты. Лічбы гавораць гучней слоў. У мінулым годзе Беларусьнафта здабыла 2 мільёны тонн нафты і каля 200 мільёнаў кубаметраў спадарожнага нафтавага газу. Але гэта не проста статыстыка, гэта больш чым 350 тысяч тонн прыросту ў параўнанні з мінімальнымі паказчыкамі. Тым не менш, задачы на бягучую пяцігодку дасягнуць гадавога ўзроўню здабычу ў 2 мільёны 300 тысяч тонн нафты. Советский период – это добыча Реческий и Светлогорский район. Практически эти два района давали более 90% добычи нефти на территории нашей страны. Сегодня к этим районам активно присоединились такие районы, как Калинковичский, Октябрьский и Хойницкий, где ежегодная добыча уже сегодня превышает более 100 тысяч тонн в год. З перыяду 60-гадовага існавання Беларусьнафты практычна 35 гадоў аб'яднанне працуе ва ўмовах сучаснай Рэспублікі Беларусь. Александр Ляхаў адзначыў, што прагнозы, якія былі зробленыя ў момант распаду Савецкага Саюза па здабычы нафты ў Беларусі намаганнямі ўжо беларускай дзяржавы і намаганнямі кампаніі ўдалося палепшыць. А формула поспеху простая – захаванне традыцый папярэдніх пакаленняў і нацэленасць на рух наперад па нарастаючай. Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Як ператварыць ідэю ў прыбытак, ведаюць выпускнікі клуба «Маладыя прамыслоўцы Гомельшчыны». На працягу года спецыялісты прадпрыемстваў удасканальвалі свае веды і навыкі. Выніковая абарона праектаў прайшла на гомельскім хімічным заводзе. Больш як 20 прадстаўнікоў з 15 буйных вытворчасцяў атрымалі дыпломы аб павышэнні кваліфікацыі. Падрабязнасці ў матэрыяле Дар'і Дрожжа. Шматфункцыянальная паркоўка з мабільнай праграмай «Разумны паркамат». Такі праект абаранялі прадстаўнікі гомельскага завода «Ліцця і нармаляў». Прапанова – пабудаваць агульны хаб на некалькі дамоў, які аб'яднае шэраг карысных сервісаў. А галоўнае – месца браніруецца праз смартфон. Наша цель – показать, как современная инфраструктура, современные технологии помогают решить сразу несколько задач. Это экономическая, экологическая и социальная. Мы решили все автомобили собрать, как говорится, в один хаб, который будет со всеми сервисами, то есть это мойки, шиномонтажи, зарядки электромобилей, также это будут коммерческие помещения, то есть магазины шаговой доступности. А вось каманда кандытарскай фабрыкі вырашыла, што ў год беларускай жанчыны лепшы камплімент павінен быць смачным. Новая лінейка шакаладу жанчыны Беларусі – калекцыя пачуццяў. 24 пліткі, 24 нагоды сказаць прыемныя словы. И наша цель была создать универсальный символ уважения, благодарности и восхищения каждой белорусской женщины. Концепция нашего продукта заключается в том, что наш набор сувенирного элитного шоколада содержит 24 комплимента, которые хотела бы услышать в свой адрес любая женщина, девушка, мама. Хотелось, чтобы мужчины в магазине не просто банально купили коробку конфет или цветы, а что-то такое особенное, индивидуальное. Я, как мужчина, с удовольствием подарил бы такой шоколадный комплимент своей девушке. Школа маладых прамыслоўцаў працуе на Гомельшчыне з 2020 года. За гэты час навучанне прайшлі 72 спецыялісты. Палова з іх ужо зрабілі істотны крок па кар'ернай лесвіцы. Пяты юбілейны набор, 22 чалавекі з 15 прадпрыемстваў, не стаў выключэннем. 7 атрымалі павышэнне падчас вучобы. Не обязательно это повышение может быть на предприятии, которое отправляет на обучение. Это вот общий банк такой, возможно, вот эти специалисты, да, эти вот сегодняшние выпускники, они, возможно, будут востребованы на других предприятиях там, Гомельской области. Галоўная мэта праекта – падрыхтаваць новае пакаленне кіраўнікоў, здольных весці за сабой калектывы і мадэрнізаваць вытворчасць.
Когда мы делали эту программу, то мы думали, что нужно современному руководителю, какими навыками, какими компетенциями ему нужно обладать. Поэтому наша учебная программа включает такие блоки, как вопросы социальных и трудовых отношений, вопросы лидерства и влияния, вопросы управления персоналом, проектного менеджмента. Дзякуючы гэтай ініцыятыве, рэгіён атрымаў перспектыўных спецыялістаў, гатовых браць на сябе адказнасць і весці за сабой калектыў. Урачыстая цырымонія ўручэння пасведчання о павышэнні кваліфікацыі выпускнікам 2026 года стала фінальным акордам гэтага сезона. Дар'я Дрожжа, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Президент Беларуси Александр Лукашенко подписал указ об узнагародженні орденам Маці. За нараджэнне і выхаванне 5 і больш дзяцей узнагароды ўдастоены больш як 200 работніц розных сфер дзейнасці. У іх ліку і гамяльчанка Надзея Шаўчышына. Сям'я выхоўвае 5 дзяцей. Старэйшаму 15, а малодшым двайняткам няма яшчэ і 2 гадоў. У меня трудностей нету, я справляюсь. Вот. Бывает, да, там иногда, что по урокам, сейчас же такая программа просто идет, но помогает старший сын, младший, вот. А чтобы трудностей нет у нас, мне кажется, так. Если они где-то и есть, то мы их не замечаем. За любячай маці надзейнае плячо бацькі, які з'яўляецца апорай і падтрымкай, беражліва засцерагае мір і спакой сваіх блізкіх. Яго жыццёвыя каштоўнасці сфарміраваліся яшчэ ў дзяцінстве. Я вырос тоже в многодетной семье. Нас было 3. Брат старший и сестра младшая. Брат на пару лет старше, сестра на пару лет младшая. И тоже как-то так думал, хотел тоже, чтобы было минимум 3. Дзеці кажуць, іх мама увасабленне дабрыні, пяшчоты і бязмежнай любові. Яны адчуваюць яе пастаянны клопат і лічаць сваім лепшым сябрам. Наша мама самая лучшая женщина на свете. Мы ее очень любим и ценим. Она у нас самая лучшая на свете. Моя мама ласковая, хорошая, милая, теплая. Моя мама самая добрая, милая, красивая. И самое-самое лучшее на свете. Мы ее все любим и ценим любой ценой. У Гомельскай вобласці пражывае 930 сем'яў, якія выхоўваюць 5 і больш дзяцей. Дзяржава аказвае ім усебаковую падтрымку. Гэта ў прыватнасці грашовыя выплаты, прадастаўленне сямейнага капіталу, сацыяльнае абслугоўванне, а таксама дзяржаўная дапамога ў будаўніцтве жылля. Больш як 70 гадоў у прафесіі гамяльчанцы Тамары Рашчэні ўручылі ганаровы знак Беларускага саюза журналістаў. Уладальніца вышэйшага звання заслужаны журналіст – адна з найбольш аўтарытэтных фігур у рэгіянальных сродках масавай інфармацыі. Увесь яе прафесійны шлях звязаны з Гомельшчынай. З 60-х гадоў яе рэпартажы трансляваліся па абласным тэлебачанні, на рэспубліканскіх каналах і ў агульнасаюзнай праграме. У пачатку 80-х Тамара Рашчэня вяла заняткі па журналістыцы на факультэце грамадскіх прафесій Гомельскага філіяла Беларускага політэхнічнага інстытута. Выхавала не адно пакаленне журналістаў. Пасля выхаду на пенсію навучала асновам майстэрства школьнікаў журналісцкіх класаў у Гомельскай школе нумар 62. Ганаровы знак і букет кветак Тамары Ігнатаўне ўручылі дырэктар тэлерадыёкампаніі «Гомель» Александр Дабрыян і галоўны рэдактар «Гомельскай праўды» Сяргей Бяспалы. У Гомелі прайшоў рэспубліканскі прававы прыём грамадзян. На пытанне адказала прадстаўнік Беларускага прафесійнага саюза работнікаў культуры, інфармацыі і сувязі Алла Жданович. У цэнтры ўвагі графік працы і адпачынку, правілы ўнутранага распарадку. У прыёме таксама прымала ўдзел намеснік пракурора Гомельскага раёна Алена Краўцова-Грышачкіна. Работников проконсультовали по пытаниях дисциплинарных спагнанняў и не только. Часто встречается вопрос по продлению трудовых отношений. Работники обращаются с вопросом, что являются добросовестными, а наниматель выдает им уведомление о непродлении контракта. Спрашивают, имеет ли возможность
возможность работник таким образом защитить свои интересы, если в коллективном договоре предусмотрена обязанность нанимателя продлевать трудовые отношения, и каким действовать, каким способом данный вопрос разрешать. Наиболее частое нарушение, которое мы слышим от граждан, которые приходят на такие правовые приемы, конечно же, нарушение трудового законодательства со стороны нанимателей. Это как незаконное привлечение к дисциплинарной ответственности, к материальной ответственности. Органами прокуратуры принимаются жалобы как устные, так и письменные, проводится проверка и даются соответствующие ответы заявителям. Зачастую жалобы, конечно же, удовлетворяются. Правовые приемы проводятся по инициативе Федерации профсоюзов Беларуси. За минулый год до специалистов звярнуліся звыш 3000 человек. Калі тэхніка прадухіляе крадзеж, з усталяваннем электронных лічыльнікаў электраэнергіі абаненты сталі больш спраўна плаціць за спажыты энергапрадукт. Безулічнае выкарыстанне ў параўнанні з перыядам 20гадовай даўніны скарацілася на 90%. Міжраённае аддзяленне энергазбыту штодзень кантралююць сітуацыю на аб'ектах, супрацьдзейнічаюць энергакрадзяжу і спецыяльныя рэйдавыя брыгады. Ірына Драбышэўская назірала, як у галіне дапамагаюць абараняць закон и порядок. Смотрим правильное же подключение схемы. Ток по каждым трем фазам, же напряжение, мощность. Все соответствует. Профессионалам тут все ясно. Кто понял, тот понял. Но часто устройством энергосистем интересуются и хакеры, любители бесплатных услуг. Еще 20 лет назад электроэнергетическое воровство многим сходило с рук. Хитрые пользователи шли на разные уловки, чтобы искажать данные счетчиков потребляемой электроэнергии. Цель неблагородная – потреблять и не платить. Сейчас за этим следит техника. Мы находимся в трансформаторной подстанции. Значит, здесь вот стоят учеты коммунально-бытового сектора. Вот мы их сейчас будем проверять на погрешность. В арсенале рейдовой бригады всегда с собой несколько видов оборудования. Измерительные штанги, к примеру, работают на высоте. Устройство помогает контролировать потребительский участок. Это один из методов контроля на воздушной линии. Замеряем ток, потребляемый или участком линии, либо конкретным домом, выявлять, кто там что придумал, в общем. Как результаты? Порядочные улицы? Здесь, в принципе, да, тут такие все граждане неплохие, хорошие, порядочные. Речский межрайонный энергосбыт обслуживает более 84 тысяч промышленных и бытовых абонентов. Сейчас мы в самом сердце организации. Группа по работе с энергопотребителями – маленькая, но значимая часть большого механизма энергосбыта. Мы следим за электроустановкой абонента, контролируем потребление. То есть контролируем работу коммерческого учета, контролируем, насколько абонент непосредственно соблюдает условия договора электроснабжения, насколько он правильно снимает показания, как предоставляет расход. И основная задача – это выявление безучетного потребления. Это потребление, которое не учитывается коммерческим счетчиком. Иначе говоря, воровство. Это нарушение непосредственно фиксируется в документе. Первым делом повлияла на порядочность плательщиков модернизация учетно-контрольных систем. Вместо старых индукционных установили электронные счетчики. В результате безучетное потребление сократилось на 90%. Счетчики электронные, они гораздо более функциональные, могут очень много параметров фиксируют, и их гораздо сложнее обмануть. В том числе они передают это все данные на центральный сервер. Если какая-то неисправность, он уже это фиксирует, и мы это можем увидеть. Современные технологии позволяют поймать сразу двух зайцев, уследить и за качеством услуг, и за их оплатой. Автоматизированная контрольно-учетная система помогает точно видеть расход электроэнергии, контролировать оплату, исключать факты хищения, управлять тарифами. Причем все это делается на расстоянии, не отходя от компьютера. Но главное, такие технические меры повлияли и на сознательность абонентов. Эксперимент доказал, платить за услуги стали добросовестнее. Ирина Драбышевская, Александр Шведаков, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Масціч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Михаил Синицын. Здравствуйте.
За минувшие сутки на Гомельщине зарегистрировано несколько пожаров. В деревне Якимовка Речицкого района нарушение правил эксплуатации оборудования стоило владельцам дома. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. Не выбрасывайте непотушенные спички и окурки. Исключите курение в постели. Установите в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который при возникновении задымления подаст громкий звуковой сигнал и предупредит вас об опасности. Еще один пожар произошел в Ельске на улице Жукова. На этот раз горел легковой автомобиль. В результате возгорания машина уничтожена. Также повреждены кровля и стена дома. Основная версия причины пожара – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. Пожар ликвидирован до прибытия подразделений МЧС. 45-летний водитель автомобиля МАН, проигнорировав знак приоритета, стал виновником ДТП в Гомельском районе. Установлено, что при выезде со второстепенной дороги мужчина не уступил дорогу автомобилю, двигающемуся по главной дороге. В результате его маневра произошло столкновение с автомобилем «Опель» под управлением 45-летнего водителя, который получил различные телесные повреждения. Также травмы зафиксированы у двоих пассажиров легковушки. Житель Мозырского района был осужден за непристойные переписки со школьницами. Мужчина зарегистрировал в популярной соцсети фейковую страницу и под видом молодого парня общался с девочками-подростками, просвещал их на тему сексуальных отношений, просил сделать непристойный контент и настойчиво предлагал личные встречи. Потерпевшими признаны 35 человек в возрасте от 12 до 15 лет. Большинство из них – жители Гомельской области. Приговором суда мужчине назначено наказание в виде лишения свободы на срок 10 лет с отбыванием в исправительной колонии усиленного режима. Приговор в законную силу не вступил. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я, Михаил Синицын, благодарю вас за внимание. Белорусские теннисистки стали четвертьфиналистками турнира в египетском Шарм-эль-Шейхе. В поединке 1/8 финала Юлия Готовка с большим трудом одолела итальянку Верену Мелис 7-5-7-5. В четвертьфинале она встретится с еще одной белорусской теннисисткой Анной Кубаревой, которая уверенно переиграла в двух партиях американку Джамилю Снелли 6-3, 6-3. Тем временем Алена Фалей с победы стартовала на турнире в Португалии. В поединке 1/16 финала наша соотечественница обыграла итальянку Камилу Розателло 6-1, 6-2. К слову, соперница белоруски в мировом рейтинге располагается выше на 117 позиций. Теперь в поединке 1/8 Фалей сыграет против испанки Эвы Альварес. В Златоусте Челябинской области стартовал финальный этап Кубка России по биатлону. Нашу страну на соревнованиях представляет единственная спортсменка Ирина Шаклейна. Программу финала открыла женская спринтерская гонка на 7,5 километров. Белоруска допустила один промах на 2 огневых рубежах и показала 13-е время среди 73 участниц. Результату победительницы Натальи Шевченко Шаклейна уступила минуту и 42 секунды. Женская гонка преследования пройдет в Златоусте 28 февраля. На следующий день состоится масс-старт. В Минске стартовал второй этап традиционного международного турнира по современному пятиборью «Кубок Павла Леднева». Программу соревнований открыл полуфинал среди женщин. На старт вышла 41 спортсменка из Беларуси, России и Египта. Участницы разыграли 18 путевок в финал. Победу в квалификации одержала действующая победительница Кубка сильнейших Виолетта Гуреева. Тройку замкнула серебряная медалистка прошлогоднего турнира Анастасия Малашинока. Еще одна наша спортсменка, двукратная обладательница Кубка Леднева Мария Гнетчик, показала 7-й результат. Также в финал с 16-го места отобралась Наталья Савенкова.